раз мені вже дали штраф, так як і всім, значить, це були серйозні наміри, значить, це не ініціатива карелічських міліціянтів, це все було в межах ніякої одної системи, ну а система збої не повинна давати. Я відганяю гэтую думку, што гэта было зроблена дзеля таго, каб мяне прыструніць. Вернувшыся ў Беларусь, у верасні мінулага года досыць актыўна ўвайшоў у розныя праекты, ну і трошкі стаў на відавоку. Гэта адзін з матываў, у прынцыпе, было майго вяртання ў тым, каб нешта рабіць не толькі так, як я быў на віншы па Варшаве, прыходзячы як на завод раніцай і ўвечары позна адыходзячы, а вось адчуць, што ты жывеш, адчуць кантакт з рэальнасцю, з людзьмі, паўплываць на гэтых людзей, стварыць нешта цікавае, моднае. І таму вельмі будзе прыкр, калі гэта сінагога супакоюся. Все-таки галоўны матыв майго вяртання – это тут мець сям'ю. Натуральна, самарэалізацыя, але таксама, каб тут дзяцей выхоўваць, а не на міграцыю, я не. Тут сапраўды можа быць канфлікт. Самарэалізацыя перашкаджае сямейнаму дабрабыту. Як бы там ні было, это все роўна адбіваецца на маральнай атмасферы нават у сям'і дома. Судзяць падсудны, там, вінавачаны і гэтак далей. Я дакладна нічога лепш не ўмею ў жыцці рабіць, як тэлежурналістыка, рэпартаж, дэдоўства.